Мая калыска, вёска Корнаць. Тут нарадзілася і жыву, мая маленькая радзіма, табою з нараджэння даражу. Я запрашаю вас у казку, на экскурс у чароўны край. Але спачатку, калі ласка, паслухайце, адкуль з'явіўся гэты рай. Калісьці жыў тут пан Карнач са сваёй вялікай сям'ёй. Усіх людзей ён паважаў, разам з імі працаваў, меў надзел зямельны, шчыра абрабляў, бедны люд вясковы крыўду не даваў. Дабрыню ягону людзі не забылі, назву вёсачкі сваёй яму прысвяцілі. Жыццё складаным у той час было, вакол вада і непраходны бор хавалі вёску на крутым узгорку. Зіма змяняла восеньскі убор, балота замярзала зноўку, ваўкі завылі дзесьці ўдалі, а людзі дзверы хутка зачынялі. У вокнах свяціліся агні, там ткалі, плялі і вышывалі. Час ішоў. У 1974 годзе меліяратары прыйшлі, балота асушылі, а умовы для жыцця лепшыя зрабілі. І ў той жа самы час утварыўся ў нас саўгас. Людзі дружна ў калектыў адзіны аб'ядналіся, працаваць адной сям'ёй усе абавязаліся. Так, сябры мае, спачатку мы накіруемся туды, дзе мужныя бабры сваю ладкуюць хатку, дзе вёрткі камарыны рой не дасць надоўга нам там затрымацца, парушыць некрануты чалавекам строй. Вось той куточак невялічкі, ён запрашае з вамі на імгненне, ён адгукнецца шчыра, звонка, падорыць сэрцу цуды захапленняў, разальецца срэбнай вадою і ісці прымусіць ціхаю хадою, захапляе ззяннем светлай вадзіцы, дзе, адчуўшы смагу, можаш наталіцца. Пачуеш тут і дзікіх качак звон, пабачыш сінь векавечных нябёсаў і мяккі шаўковы мурох, і водар падвялых пракосаў. А побач пан бусел паважна стаіць, а кніга ўецца і просіць: піць, піць. Шнур густак на сонцы бліснуў, закрычаў, спусціўся і ў лозах чаротах прапаў. Па чыстай, празрыстай балотнай вадзе лілея свае карагоды вядзе. Камарыкі роем лявоніху скачуць, ля берага вербы хістаюцца, плачуць. А зараз завітаем у другую казку, на экскурс у чароўны лес, які мы Белавежай называем. Усіх гасцей наведаць запрашаем. Спачатку пройдзем асцярожна ля вечных волатаў дубоў. Вачэй адвесці з іх не можна. Цікава, колькі ж ім гадоў? Яны так велічна, так ціха шумяць аб нечым, аб сваім, аб тым, што людзі клічуць ліхам, што знаць патрэбна толькі ім. Ідзём далей, мінаем гушчары, і неўзабаве зноў сустрэча. Прад намі буйныя зубры. Убачылі мы іх, дарэчы. Бо зубр гэта пушчы уладар. Хто яго бачыў, той, напэўна, прыгадае, як доўгі час па лесе ён блукаў і раптам з зубрыкам спатканне. Крыху далей, на сонечнай паляне, малодзенькіх дзічкоў пасецца статак. Адзін спужаецца, пагляне і мігам шмыгне да яловых лапак. Адтуль сачыць ён будзе пільна за тым, хто так яго спужаў. Прайдзе яшчэ яка хвіліна, ён будзе рохкаць ужо між траў. Дубы векавыя, сасёнкі і клёны, Барвінак пляцецца да сонца ўгару. Сунічкі, чарніцы, амшар весь зялёны. Усё вокал тут міла, у розну пару. У гушчыні зялёных кронаў кіпіць жыццё і б'е ключом. Крынічка, што з падземных водаў пачатак мела для зайцоў, аленяў, зуброў, вераб'ёў, яна бурліць, пяе, стракоча. Для тых, хто ў спякотны дзень вады напіцца тут захоча і адпачыць, прылёгшы ў цень. А вада ў крынічцы то святая, бо кажуць, Бог тут пабываў, а ў знак таго, што край благаславіў, іконку невялічкую паклаў. Яе з вады жанчына дастала, а цуда гэта ў царкве паказала. На месцы тым паставілі крыж, а крэпнеш духам, калі побач пастаіш. Набярэшся сілы ад тае крыніцы, а вакол бярозкі, быццам чараўніцы. На шырокім лузе, сярод розных кветак, адпачыць прыемна на пачатку лета. Топкае балота побач каля вёскі. Все абходзяць бокам, бо ходзяць пагалоскі, што на гіблым месцы царквушка стаяла, святым духам веяла, гора не бывала. Дзве пары маладых ехалі вянчацца, ды на крыжаванні дарог пачалі спрачацца. Так крычалі моцна, што зямля дрыжала, бо такіх праклёнаў тут спакон не зналі. Разлаваўся Божа на людскія крыкі. Ну зусім нягожа чуць такія лікі. Зямля расступілася, царква правалілася, разам з ёю людзі. Годзе спрэчак будзе, дзе царква стаяла, і званы звінелі. Зараз там балота з гніллю зелянее. Абыходзяць бокам людзі, зверы, птушкі. Той тапілец страшны Белавежскай пушчы. Цяпер у вёску накіруемся, сябры. Не выпадкова запрашаю вас туды, бо вабіць таямніцамі яна, і для вачэй там многа хараства. Змянілася Корнаць з гадамі, квітнее дамамі з садамі. У кветках усё утапае, гасціннасць за сэрца кранае. Аднак не змяніліся людзі, тварцы, фантазёры ўсюды. Такое ствараюць рукамі, што дзіву даёмся мы самі. У музей наш прашу завітаць, бо нельга яго абмінаць. Якую каштоўнасць ён мае, судзіце вы, госцейкі, самі. Назву простую яму мы далі, музеем рушніка назвалі. 600 экспанатаў у нас цяпер разам сабіралі, вышываныя і тканыя, прыгажосцю ўсіх здзіўляюць. Хто пабачыць гэты цуд, той душой дабрэе, бо стварыць такія творы не кожны ўмее. Над краем солнце светит, веселок прыгажосць. Одна такая в свете зямля, напэўна, ёсць. Здзіўляе нас прыродай і саграе лагодай. Убачыць хочаш рай? У госці прыязджай.